З 1 кастрычніка пачалася масавая вакцынацыя супраць аднаго з самых страшных захворванняў грыпу. У гэтым годзе плануецца прышчэпіць больш за 11 000 чалавек, 40% насельніцтва. Прычым праводзіцца яна як сярод дарослага насельніцтва, так і дзяцей. Грып – захворванне, якое небяспечна не толькі сваім цягам, колькі ускладненнямі. І ўрачы заклікаюць усіх засцерагчы сябе ад яго пры дапамозе прышчэпкі. Прычым рабіць яе рэкамендуюць менавіта восенню, каб імунітэт да грыпу паспеў выпрацавацца. Прычым цяпер выкарыстоўваецца вакцына, якая практычна не мае супрацьпаказанняў. У іх ліку толькі алергія на курыны бялок і вострая форма захворванняў. Прышчапляюць ад грыпу не толькі дарослых, але і дзяцей. І ў нашым раёне іх вакцынацыя супраць грыпу таксама актыўна вядзецца. А перад тым, як адправіць дзіця на прышчэпку, яго аглядае ўрач на наяўнасць захворванняў. Прививаем детей от 6 месяцев до 3 лет активно, а также детей, которые посещают детские дошкольные учреждения, школьники. Особенно важна вакцинация для детей, состоящих на диспансерном учете. Вот их мы должны привить около 75%. А в этом году у нас вакцина Гриппол российского производства. Прививка против гриппа, которая содержит в себе частички вируса. Сама вакцинация заболевания вызвать не может. То есть вакцина предназначена для того, чтобы просто формировать иммунитет против гриппа. Варта адзначыць, што ў параўнанні з мінулымі гадамі на прышчэпкі ідуць усё часцей як дарослыя, так і дзеці. І як паказвае практыка, менавіта дзякуючы вакцынацыі зніжаецца працэнт захварэлых людзей. Здароўе чалавека немала залежыць ад таго, як ён сам яго беражэ. І зрабіўшы прышчэпку, можна засцерагчы сябе і сваіх блізкіх ад самых небяспечных вірусаў, такіх як грып і іх ускладненняў.